Мікола Аўрамчык. Вось яны, прывольныя прасторы роднае зямлі спакон вякоў. Паабапал збожжавае мора ледзь не хлыне на бальшак з бакоў. Панад абеліскамі слупамі дуб асілак з гордай галавой, тройчы расстраляны перунамі, выглядае вежай вартавой. А як пеўні выключыць світанне, разам з байным сонцам аглядаць гэтыя бяскрайнія ўладанні, бусел падымаецца з гнязда. А пячэ дзяўчына ранкам буднім ногі аб расу на мураве, ледзяной вады глыне са студняй, і курлыкне хрыпла журавель. Калі бачыў ты, як тут шугае бэз ліловы полымем ля хат, ад якога сполахі мільгаюць у шыбах вокан і ў вачах дзяўчат. Як кіпіць перад пачаткам лета квецень перагрэтая садоў, і ружовай пенай белацвету пырскае на разамлелы дол. Калі чуў, як салаўі тут хорам, захлынаючыся ад красы, праполоскваюць, былудзяць горлы срэбнымі крупінкамі расы. Калі з вечара, пасля змяркання, адчуваў душою малады, як у сэрцах спее тут каханне, а ў садах духмяныя плады. Калі бачыў, як святлом барвовым, азарыўшы да вяршынь лясы, незгасальным полымем ліловым тут гараць увосень верасы. І калі не днямі, а гадамі адчуваў ты зблізку і здаля, як тут хлебам, мёдам і грыбамі пахне навакол сама зямля. Зразумееш ты тады, магчыма, не пражыць, чаму мне без яе, і чаму ўсё тут перад вачыма у ружовых фарбах паўстае.